Прывітанне, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працуе Марыся Вайтовіч. Сёння у нас у гасцях юрыст Михаил Кирилюк. Вітаю вас. Добрый день. Будзем гаварыць пра тое, як беларусам абараняць свае правы за мяжой, што могуць даць гуманітарныя візы і міжнародная абарона, а таксама пра новую правовую камісію ў каардынацыйнай радзе, пра якую, спадзяюся, сёння нам гаспадар Михаил нешта распавядзе. Вас заклікаю быць актыўнымі, пакідаць свае каментары і пытанні ў часе пад нашым стрымам. Задавайце усе свае важныя пытанні, мы паспрабуем знайсці на іх адказы. Канешне, рабіць гэта, калі для вас гэта бяспечна. Гаспадар Михаил, я ведаю, што калі мы рыхтаваліся з вами да эфіру, вы казалі, што на сходзе каардынацыйнай рады плануецца зацвердзіць прававую камісію нейкую, так? Што гэта за камісія і якую праблему яна павінна вырашаць у першую чаргу? Добрый день, шановное господарство. Правная камісія існавала мінулыя 2 гады. Зараз новы склад каардынацыйнай рады. Адпаведна, мы заклікаем усіх удзельнікаў каардынацыйнай рады, усіх дэлегатаў галасаваць за тое, каб яна працягнула сваю працу, узнавіла свой склад, і мы бачым, што у гэтым складзе каардынацыйнай рады нават больш людзей зацікаўлены ў удзеле. Гэта, па-першае, звязана са зменай эфектыўнасці палітыкі, можна сказаць, вонкавы фактар. Але магу сказаць, як кіраўнік гэтай камісіі за апошнія 2 гады і з без ложнай скромнасці і з відавочнымі вынікамі нашай працы, таму што людзі звяртаюцца, у людзей ёсць сумневы, ці іх дакументы адпавядаюць заканадаўству краіны для атрымання міжнароднай абароны, і людзі атрымліваюць ад нас адпаведны фідбэк, адпаведную ацэнку іх дзеянням і накіроўваюць гэта па напрамку. Таксама мы у складаных сітуацыях, якіх шмат, таксама, дзе мы не ва ўсіх можам дапамагчы, мы не можам мець ліцэнзію на аказанне праўнай дапамогі ва ўсіх краінах свету, дзе жывуць беларусы, таму у некаторых мы маем партнёраў, да якіх мы можам накіроўваць там, дзе ўжо людзі будуць атрымліваць праўную дапамогу ці на платных падставах, ці на бясплатных падставах. Нават такія умовы таксама ёсць. Напрыклад, сёння для палітвязняў ёсць бюджэт для таго, каб яны атрымалі праўную дапамогу ў Польшчы на юрыдычную дапамогу, калі ў іх складанасці, не ведаю, з чым заўгодна, з легалізацыяй, з адкрыццём рахункам і гэтак далей. Яна ўжо атрымала больш 5 чалавек дапамогу ў рамках гэтага праекта. Ну і праз месяц дзесьці гэты праект закроецца. Таму я вось з гэтай нагоды, калі ў кагосьці з палітвязняў ёсць неабходнасць у атрыманні праўнай дапамогі, ёсць дакументы, што вы палітвязень і дзесьці вас дыскрымінуюць, то вы можаце звяртацца наўпрост да мяне. І калі Еўрапейская фундацыя узгадніць ваш кейс, то яна аплаціць нейкі бюджэт праўніку, адвакату, які будзе дапамагаць вам абараняць свае правы. І вось гэта прычына, чаму зараз гэта камісія выклікала цікаўнасць. Учора былі дэбаты ў каардынацыйнай радзе, было 2 кандыдатуры намесніка на пасаду намесніка гэтай камісіі. Зараз ідзе галасаванне, пройдзе сёння до 23 гадзін, і я спадзяюся, камісія будзе зацверджана і працягне сваю працу. Дзякую вялікі. Таксама спадзяюся, што камісія працягне сваю працу. Хацела яшчэ удакладніць. Вы кажаце, што палітвязні могуць звяртацца да вас прыватна і ў гэтую камісію, калі ўсё будзе окей, так? То бок я правільна разумею, што палітвязні былыя могуць атрымліваць гэтую дапамогу бескаштоўна для сябе? Ці камісія закрывае толькі частку бюджэту?
Глядзіце, ну, камісія, мы самі сродкамі не валодаем. Ёсць еўрапейская фундацыя, з якой у нас кантакт, якая нам абвясціла, што вось яны гатовы падтрымаць 10 палітвязняў па юрыдычным пытанням, аплаціць, напрыклад, 10 адвакатаў. Калі гэта пытанне такое, што палітвязень, напрыклад, я не ведаю, ну, умоўна кажучы, судзіцца з банкам ПКО, да? Калі ён звернецца ў нас у камісію, ну, мы не заканчивали польскія вузы, да, мы не зробім нармальную скаргу на гэтую тэму, і я бы ўсім рэкамендаваў ісці да спецыяліста. Тады мы можам знайсці рэсурсы, фінансы, каб гэта праўніка аплаціць. Калі гэта будзе, напрыклад, пытанне такога ўзроўню, што вось, напрыклад, я грамадзянін Беларусі, я хадзіў на мітынг у Варшаве, данаціў на Байсол, зараз падаю на міжнародную ахову і, калі ласка, дайце правовую ацэнку, ці я падпадаю пад палітычны пераслед, ці мне бяспечна вяртацца ў Беларусь у такой сітуацыі, то відавочна па заканадаўству Беларусі такую даведку мы даць можам, тым больш што вось у гэтым ёсць разгранічэнне. Ну, то мы дапаможам усім, нават не палітвязням, а проста тым, хто пацярпеў ад рэпрэсій, ці проста з'ехаў, ці нават да нас там звяртаюцца людзі, якія жывуць у Беларусі, з просьбай там пракансультаваць, ці даць параду, ці накіраваць да кагосьці са знаёмых праўнікаў у Беларусі, якія могуць брацца за нейкія справы, за якія іншыя праўнікі баяцца. Мы і тут дапамагаем. Гэта адказ, дарэчы, на пытанне. Як Координаційна рада можа дапамагаць беларусам, якія знаходзяцца ўнутры Беларусі, ўжо дапамагае. Вось, таму гэта не тое, што мы самі выдумалі нейкі крытэр, што вось мы палітвязням дапамагаем, а палітвязням не дапамагаем. Просто вось тут у нас ёсць дапамога ад еўрапейскай арганізацыі, тут бюджэт ёсць большы, а тут мы спраўляемся сваімі сіламі. Я правильно разумею, для чаго я удакладняю, так? Я разумею, што бюджэт не гумовы, так? І што людзі будуць звяртацца, а пасля пачнуць пытанне, чаму яму, напрыклад, дапамаглі бескаштоўна, а мне, напрыклад, прыйшлося плаціць, так? Вось, таму я лічу, што гэта ўсё трэба прагаворваць. І пытанне яшчэ такое, вось вы кажаце, што камісія будзе адвакатаваць там беларусаў, дапамагаць беларусам. Што канкрэтна гэта азначае? Давайте разбярем нейкія там кейсы, з якімі сітуацыямі чалавек зможа звярнуцца і якую дапамогу атрымае. Ну, мы можам апірацца ўжо на досвед папярэдніх гадоў, калі да нас звярталіся шмат беларусаў, якія атрымлівалі міжнародную абарону, ці не атрымлівалі яе, абскарджвалі яе ў судзе, паказвалі нам свае кейсы, мы эти кейсы акумулюем і прыходзім на прыём у міжміністэрскую групу пры ўрадзе Польшчы, якая створана там, дзе ёсць прадстаўнікі розных міністэрстваў, якія камунікуюць па справах беларускай дыаспары, беларускіх дэмакратычных сілаў. Падымаем там пытанне. Прыходзім у міністэрства замежных спраў, як мы былі на мінулым тыдні, і падымаем пытанне атрымання гуманітарных віз. Прыводзім да ўжонда спраў цудаземцаў і кажам, што вось ёсць нейкія абгрунтаванні, якія ўжонд піша у довадах адмовы ў міжнароднай ахове, і з нашага досведу гэтыя абгрунтаванні, яны не аснованы на фактах, а ў нас ёсць такія факты. Вось нашы справаздачы праваабаронцаў, якія мы прыносім пры ўдзеле, тут удзельнічае і кабінет, тут удзельнічае і НАУ на чале з падром амбасадорам Паўлом Латушкай. Мы ўзаемадзейнічаем з іншымі арганізацыямі. Вось гэта менавіта і ёсць адвакацыя. Што касаецца, датычыцца не толькі Польшчы, напрыклад, у Амерыцы таксама зараз змянілася міграцыйная палітыка, я думаю, не для таго не секрэт. Людзей часцей пачалі размяшчаць у дэтэншн-цэнтры, людзей пачалі на судах казаць ім пра магчымасць дэпартацыі, і там, калі да нас звяртаюцца людзі, мы таксама можам вывучыць дакументы і даць сваю правовую адзнаку, ці ёсць сапраўды для таго чалавека абгрунтаваныя падставы баяцца, што ён будзе вяртацца ў Рэспубліку Беларусь, ці не будзе, ну, калі яго дэпартуюць у Рэспубліку Беларусь, напрыклад. Вось гэта менавіта адвакатаванне інтарэсу беларусаў. Акрамя гэтага было ў нас яшчэ
у мінулую кадэнцыю мы праводзілі некалькі круглых сталоў. На адзін з іх мы запрашалі іншаземных праўнікаў, польскіх праўнікаў, міжнародных праўнікаў, прадстаўнікоў польскіх НГО, прадстаўнікоў польскіх урадавых арганізацый. Гэта было з нагоды новага закона Польшчы аб іншаземцах, і мы сабіралі рэкамендацыі ад праўнікаў, якія практыкуюць, і накіроўвалі ў польскія міністэрствы, каб яны прынялі гэта да ўвагі, што ўсё ж такі людзі, чыя дзейнасць, жыццё і легалізацыя будзе рэгулявацца будучым законам, будучай уставай польскай, ну, маюць права выказацца на гэты конт, і яны не могуць выказацца напрамую, але мы можам арганізаваць такі шлях. І я магу сказаць, што вось з майго досведу узаемадзеянне з міністэрствамі ў Беларусі. У мяне ёсць такі досвед. Мы калісьці за асацыяцыяй антыкрызісных кіраўнікоў хадзілі ў Міністэрства эканомікі ў Беларусі. Там прасоўвалі свае праекты закону аб банкрутстве як прадстаўнікі в гэтай галіны эканомікі, там, дзе 200 на ўсю краіну ў Беларусі антыкрызісных кіраўнікоў, мы аб'ядналі некалькі моцных арганізацый, якія лічу, і прыносілі там свае прапановы. Я могу сказаць парадаксальна, у дэмакратычнай краіне Польша дэмакратычная правая краіна, мы не абладаем палітычнымі правамі афіцыйна. Мы іншаземцы, у нас няма палітычных правоў, у нас ёсць грамадзянскія правы, так, але палітычных правоў няма, пакуль у нас няма грамадзянства. Да нашых прапаноў прыслухваюцца больш, чым калі я, абладаючы ўсімі палітычнымі правамі ў Беларусі, будучы грамадзянінам Беларусі, прыходзіў у беларускае міністэрства, і мы там з афіцыйна зарэгістраванай асацыяцыяй усе ад імя дзейнічаючых афіцыйных суб'ектаў хазяйствавання прыносілі свае прапановы да звароты, як мы хацелі б, каб рэгулявала дзяржава гэтую галіну. Таму, безумоўна, сэнс у гэтай дзейнасці ёсць. Безумоўна, канешне, ён ёсць, і асабліва гэта становіцца важным, калі гаворка ідзе пра пераслед, які выходзіць за межы Беларусі. Пасля сустрэчы ў МЗС вы казалі пра гуманітарныя візы і міжнародную абарону. Што канкрэтна ў гэтых пытаннях удалося абмеркаваць і што можа змяніцца для беларусаў? Ужо змянілася ў лепшы бок. Мы бачым, што ў мінулым перыядзе былі да нас некалькі зваротаў, там, дзе беларусы звярталіся да тых, якія атрымалі міжнародную абарону здесь, тут у Беларусі, яны не могуць паехаць у Беларусь, яны запрашалі сваіх родственнікаў, сваіх сваякоў, каб яны прыехалі ў Польшчу. І, на жаль, консульскі аддзел МІД накіроўваў іх да візавага цэнтра. Гэтыя людзі звярталіся нават, і гэта бяспечна. Мы, безумоўна, адказвалі, што не вельмі, таму што, на нашу думку, на наш погляд, візавы цэнтр – гэта камерцыйная структура, якая працуе ў Беларусі, яна... Ну, іх няма той сістэмы абароны дадзеных, як у пасольства, таму што пасольства, консульства, яно ўсё ж такі абладае экстэрытарыяльнасцю, і там за імі, ну, ўсё ж такі КДБ мае меншасць магчымасць сачыць за дзейнасцю пасольства, чым за дзейнасцю візавага цэнтра, і менш магчымасці ціснуць. І таму мы рэкамендавалі людзям ўсё ж такі не даваць туды дакументы наўпрост, а даваць дакументы у консульства і кансуляты. Мы заходзілі самі ў Міністэрства замежных спраў, падымалі гэта пытанне, казалі, што для людзей гэта небяспечна. Калі ласка, прымайце іх наўпрост, без пасрэднікаў. І вось зараз мы атрымалі нават фідбэк ад людзей, што яны звярталіся ў кансулят, і кансулят ім адказваў напрост, без перакіравання, калі так датычылася гуманітарных віз, без перанакіравання ў візавы цэнтр, запытвалі наўпрост дакументы. Гэта добры прагрэс. Другое пытанне датычылася беларусаў з падвойным грамадзянствам, і там прадстаўнікі Міністэрства замежных спраў Польшчы падкрэслівалі, што калі вы удзельнічалі ў дэмакратычным руху, атрымалі па польскіх каранях польскае грамадзянства,
гэта не стварае для вас абсолютно бяспечную сітуацыю. Гэта вы не думаеце, што вы зараз ужо абаронены усім моцай польскай дзяржавы і вы спакойна можете паехаць у Беларусь, усім паказваючы там палец, да, што вось цяпер вы мяне не тронеце. Не, на жаль, ёсць ужо дрэнныя прыклады, калі бралі ў закладнікі і дзяцей, і людзей сажалі там за шпіянаж па абсолютно выдуманых фальсіфікаваных абвінавачваннях. Міністэрства замежных спраў Польшчы піша ноты дыпламатычныя, ноты пратэста, тому што гэта датычыцца ўжо грамадзян Польшчы, тут яны абавязаны ў большай меры уступацца. Але ж гэта цяжкая доўгая сітуацыя, пакуль за вас будуць дыпламаты весці пераговоры, вы будзеце як той пачабут, да, сядзець, можаце доўгі час прасядзець у турме, таму запыт быў ад міністэрства замежных спраў Польшчы, да, звярнуць увагу на тое, што гэта працягвае быць небяспечным. Дзякую. Вось вы сказалі, што добрыя зрухі ёсць у сэнсе таго, калі чалавек атрымлівае гуманітарную візу і прыходзіць непасрэдна ў консульства, кансулят, і там могуць дапамагчы. А калі, напрыклад, гэта не гуманітарная віза, калі вось бацькі ці сваякі бацькі, напрыклад, хочуць прыехаць да сваіх дзяцей, якія знаходзяцца за мяжой. Ёсць нейкія навіны ў гэтым накірунку? Бо я ведаю, што калі ў чалавека ёсць там абарона, калі чалавек мае ўжо магчымасць запрашаць да сябе блізкіх, то там ёсць такія, што бацькі, якія старэйшыя за 60+, яны не стаяць у чарзе, напрыклад, так. Вось, а што з астатнімі рабіць? Вось калі ў дзяцей няма такой магчымасці там запрашаць бацькоў. Вось, можа ёсць зрухі таксама. Глядзіце, тут дакладна ёсць размежаванне на польскім заканадаўстве. Я ўпэўнены, што ў большасці еўрапейскіх краін, я думаю, такое самае размежаванне, калі ў цябе ёсць міжнародная абарона статусу уцекача, гэта адзін падыход. Калі ў цябе гэтага статуса няма, то тады гэта будзе разглядацца ўсё на агульных падставах. Магчымасць такая ёсць, атрымаць турыстычную візу, купіць тур, ці ўзяць запрашэнне, ці ад польскага грамадзяніна, ці ад грамадзяніна Беларусі са сталым побытам, са статусам доўгатэрміновага рэзідэнта Уніі Еўрапейскай. Тут гэта будзе праз візавы цэнтр, тут няма заканадаўчых падставаў прасіць нейкага, ведаеце, як это асобавага падыхода. Вось, і таму гэта ёсць, гэта працуе, яны прызнаюць то, што гэта цянецца доўга, яны прызнаюць, яны звяртаюць увагу на тое, што я зараз як выконваю роль трохі прэс-сакратара польскага міністэрства замежных спраў, але ж няма праблемы, так? То, што гэта выклікана не тыя, што яны лінуюцца, а тыя, што амбасады, кансуляты ва ўсім свеце працуюць па прынцыпу ўзаемнасці. Калі і кансулят Польшчы ў Мінску мае права мець фізічна менавіта столькі чалавек, колькі дазволіў Мінск. Калі Мінск дазволіць мець 10 чалавек, там будзе 10 супрацоўнікаў, калі 20, будзе 20. Калі там зараз один супрацоўнік, усё, без дазвола Мінску, яны не могуць узяць сябе больш чалавек у штату Мінскі, таму ён працуе, як працуе. Яны звяртаюць увагу, што это не то, што мы на вас грошы эканомім, ну, мы вымушаны працаваць з той колькасцю людзей, колькі дазволіў працаваць на Беларусі Лукашенка. Ось. Ну і зараз яны там яшчэ кажуць, што будуць, напэўна, выбіраць новага быццам бы падрядчыка да гэтых візавых цэнтраў. Ужо не ведаю, не магу паглыбляцца ў гэтую тэму, але яны, скажем так, тое, што да нас данеслі, гэта яны дакладна разумеюць, што праблема ёсць, але яны у некаторым сэнсе абмежаваны ў магчымасцях яе вырашаць. Але цікава, канешне, я думаю, што раней же таксама людзі атрымлівалі візы, рабілі дакументы, прычым было больш магчымасці, не такія былі чэргі на мяжы, да, і людзі вандравалі, ездзілі па працы, і таксама шмат людзей атрымлівалі, але такога не было. Вось што цяпер, што вось менавіта ў апошнія гады ў нас такая раптам кадравая праблема стала. Раней гэта да вайны ці пасля вайны ўжо?
калі раней? Ну, калі яшчэ да вайны, конечно, да. Ну, вайна шмат чаго змяняе ўсё ж такі. Вайна шмат чаго змяняе адносіны і там узровень праверак. Ну, зразумела. Хацела яшчэ удакладніць, вы кажаце, што калі чалавек мае там нейкі там палітычны бэкграунд, так, і ці ідзе рабіць дакументы ў Беларусі менавіта вось праз палітыку, то лепей не хадзіць да візавага цэнтру, лепей адразу ісці да кансуляту, так? Ну да, калі б я хацеў атрымліваць у Беларусі гуманітарную візу, то я б не хадзіў у візавы цэнтр, таму што я, па-першае, не ўпэўнены, што ў візавым цэнтры ёсць там, дарэчы, такія фармуляры. Ну, это беларуская арганізацыя, якая дзейнічае на тэрыторыі Беларусі, да, і яна не звязана ніякай секрэтнасцю, да, там КДБшнік можа там прыйсці, умоўна кажучы, паглядзець што заўгодна і хто яму гэта забароніць. Ніхто. Калі у вас тут турыстычная віза, ну, калі ласка, гэта няма праблемы, да, ужо там... Але калі гэта вы менавіта пішаце ў падставах для атрымання візу ваш палітычны пераслед, ну, ўсё ж такі гэта лепш пісаць наўпросту кансулятам, дзе гэтыя дадзеныя хаця б абароненыя прынцыпам экстэрытарыяльнасці, калі ўжо там КДБшнік туды некуды палезе, гэта ўжо будзе скандал пра шпіянаж, ўсё ж такі это іншы ўзровень і наўрад ці, ну... Пераслед беларусаў, якія жывуць за мяжой, так, у тым ліку ўжо з іншым грамадзянствам. Вось гэта асобная такая тэма, наколькі гэта сёння рэальная праблема і як яна выглядае на практыцы? Я бы адзначыў, што гэта была ў навінах пра тых, хто апошнія часы, той, хто абладае іншым грамадзянствам, да, той, хто пытаўся вяртацца ў Беларусі, там уже пераслед быў на тэрыторыі Беларусі, скажем так. Тут же пераслед, ён вядзецца трохі іншым чынам, да, я ўжо не кажу там пра канфіскацыю маёмасці, там... Я кажу больш пра фэйкавыя крымінальныя справы, і гэта яшчэ адна з прычынаў, чаму людзям ёсць сэнс падавацца на міжнародную абарону, нават калі у вас ёсць карта побыту, дзейнічае па працы ці па бізнесу, але вы вагаецеся. Ўсё роўна ёсць у гэтым сэнс, таму што, ну, ёсць такая практыка, дарэчы, як фальсіфікацыя крымінальных спраў. Калі чалавеку робяць фальшывую крымінальную справу, за што заўгодна могуць рабіць. Ну, калі яны падрабляюць дакументы, ну, хоць за наркотыкі, хоць за падаткі, і абмен інфармацыяй будзе ісці, таму што звычайных крымінальнікаў увесь час хапае, нават падчас вайны абмен інфармацыі ў гэтым сэнсе ідзе. Калі польская паліцыя атрымае гэты запыт, у яе будзе пытанне, да, ось мы атрымалі па табе запыт, ты скажаш, я палітычны, якія доказы, што ты палітычны, я склаў унёсак на міжнародную абарону, это адно. А калі ты яго не склаў, а будзеш складаць пасля таго, як па цябе прыйдзе крымінальны такі запыт, гэта ўжо будзе, ну, трохі іншая справа. Таму, канешне, зараз пагоршылася сітуацыя з магчымасцю атрымання міжнароднай абароны. Мы зараз атрымоўваем ад калег, якія працуюць на рынку легалізацыі, вялікі дзякуй ім, якія давяраюць нам. Мы не можам тут іх назваць імённа ў эфіры, відавочна, да? Але нам паказваюць дакументы, дзе людзі атрымліваюць адмову ў міжнароднай абароне. І там, ну, мая выснова такая, што як мінімум польскія ўлады ўжо зараз не лічаць, што калі ты проста ўдзельнічаў у мітынгах і, напрыклад, данаціў, што гэта падстава для, ну, такая 100% падстава для міжнароднай абароны. Яны пытаюць, а што яшчэ? А ці быў ты затрыманы? А ці там адбываў там суткі, ці атрымліваў крымінальную справу, ці там ты ёсць там у міжнародным розшуку? Вось людзей, у якіх была такая гісторыя, да, крымінальнага пераследу, адміністрацыйнага пераследу, удзелу ў нейкіх структурах, удзелу там актывізму, у нейкіх палітычных грамадзянскіх структурах, у іх такіх адмоў я не бачу, да? Я ж, ну, не бачу ўвесь спектр справы, я бачу толькі тыя, дзе
людзі атрымалі адмовы, і там, дзе людзі з гэтай адмовай не згадзіліся і дабежалі да мяне, да нас, да там прадстаўнікоў каардынацыйнай рады ці іншых структураў. Вось. І тут я не згаджаюся ў гэтым плане з польскімі ўладамі ў том, што гэтым людзям бяспечна вяртацца. Я б не сказаў так, чтобы ім бяспечна вяртацца. Мы это на некалькіх спатканнях пацвярджалі і ў Міністэрстве замежных спраў, у Міністэрстве ўнутраных спраў, у жонде да спраў цудаземцаў, што не працуе тэрмін палітычнага пераследу ў Беларусі такім чынам, што прайшло 5 год, все, свабодзен. Да? Прайшло 5 год, ты нам патрэбен. Мы тебе напішам артыкул на 8 год. І парадаксальная сітуацыя, мы тлумачым гэта на спатканнях, што чалавек атрымлівае яшчэ большы тэрмін, чым мог бы, таму што там, дзе большы тэрмін уголовного пераследу, значыць большы патэнцыйна тэрмін, які чалавек можа атрымаць, таму што больш цяжкі артыкул, і ён будзе атрымліваць, значыць яго будуць атрымліваць не як шараговага ўдзельніка пратэстаў, а як кіраўніка пратэстаў. Якая праблема з фальсіфікат дакумента, калі ты пішаш ці кіраўніка, ці ўдзельніка, калі той маштаб фальсіфікацыі, які мы бачылі з 20-го года і дагэтуль ён ніколі не знік. Атрымліваецца да рухацца з гэтай праблемы, то бок няўжо так цяжка зразумець за столькі гадоў, якая сітуацыя ў Беларусі? Мы, наколькі магчыма, мы кансультуем кожнага чалавека. Частка людзей сапраўды, значная частка з тых, хто з нас вяртаецца, яна не сабрала доказы. І людзі не разумеюць, што сабраць доказы гэта іх праца. Дык вось гэта ваша праца, да? Як вось ёсць у грамадзянскім працэсе правіла, кожны бок абгрунтоўвае тыя абставіны, на якіх спасылаецца. Это польскі адміністрацыйны працэс. Фармальна ўжо да спраў цудаземцаў павінен збіраць доказы сам, каб як быццам бы уладаць аб'ектыўнай картынай. Але ён гэтага не робіць, у іх 1000 унёскаў, яны вон толькі ў мінулым месяцы кажуць, пачалі адпрацоўваць больш унёскаў, чым да іх паступае, таму вось усё, што ты ім прынясеш, з тым яны будуць працаваць. Яны пішуць падчас справы некалькі запытаў, у вас можа быць негатыўная дэцызія. Дайце нам хоць што-небудзь, пакажыце нам хоць што-небудзь. Калі чалавек піша, што я баюся вяртацца ў Беларусь, у мяне скончыўся пашпарт, я не хочу служыць у арміі, і мы даюць адказ. Нежаданне служыць у арміі гэта не з'яўляецца падставай для атрымання статусу уцекача. Вось, некаторыя людзі лічаць, што вось, хто бачыў, што мяне білі? Моя жонка. Але ж мы радня, мы не можам даваць адзін на другого паказанні. Вы можаце права адмовіцца ад паказанняў, але гэта не значыць, што вы не маеце права даваць. І дзеці могуць даваць паказанні, і бацькі, і родныя, і сябры, і знаёмыя. Гэта ваша праца. Апрасіць усіх тых, хто быў відавочцамі вашых палітычнага пераследу, хай яны напішуць лісты, таму што напісаць ліст, што можна па майму справе дапытаць Іванова, Петрова, Сідарага, гэта ўжо недастаткова. Зараз не будзе часу ў жонда да спраў цудаземцаў дапытваць усіх вашых сяброў. Да? Ось калі вашы сябры напішуць на паперы, што я сапраўды бачыў, як там Сергея Іванова, не ведаю, там затрымалі і білі, що, гэта доказ. І ён тады паступіць, у іх будзе папера, на падставе якой выносяць рашэнне. То вось гэта недастатковы збор доказаў, неразуменне людзей, што з'яўляецца доказам, што не з'яўляецца. Вось гэта праблема, таму як заўсёды заклікаю ўсіх звяртацца не на стадіі апеляцыі, звяртацца на стадіі, калі перад зваротам, падчас звароту у вас да вынесення дэцызіі у любы момант вы можаце данесці дакументы з дапамогай эдарашэння, з дапамогай пошты польскай, і вы можаце такім чынам узмацаваць свой кейс, не гледзячы на тое, што зараз польскі падаход быццам бы схіляецца да таго, што міжнародная абарона павінна быць ужо быццам бы як не першым шляхам, а такім як выключэннем для асоба цяжка пацярпелых асоб. Але ж я лічу, што не то, што я лічу,
справаздачы праваабаронцаў пацвярджаюць, што маштаб рэпрэсій ён ёсць, і ён такі, што ведаеце, як аналітыкі праўныя пішуць, што прававая невызначанасць гэта не як для такіх дыктатарскіх рэжымах, гэта не баг, гэта фіча. То бок гэта наўмысна яны так робяць, што за адно і тое ж дзеянне аднаго чалавека могуць даць 15 сутак, а другому чалавеку могуць даць 8 гадоў. І вось такая правая невызначанасць, яна стварае атмасферу страху, запужвае людзей, і чалавек не ведае, можа яго через 3 дні выпушчаць, а можа праз 3 гады, ён не ведае. Гэта ствараецца наўмысна, гэта працуе, дарэчы, і чалавеку, які знаходзіцца ў Польшчы, дарэчы, ўсё роўна, а з якой верагоднасцю яго спаймаюць. 1%, 3%, 90%, калі цябе спаймаюць, то это ўжо будзе 100 со 100. Это у тебе одно жыццё, ты ім рызыкуеш, одно здароўе, ты ім рызыкуеш нават 3 дні в беларускай турме, гэта катаванне. І таму мы, калі мы бачым, што сапраўды да чалавека не ўбачылі ўсе доказы, якія ён расклаў, такое бывае, чыноўнік ён, ну, не, як сказаць, шмат у якіх сітуацыях яны могуць усё жыццё пражыўшы ў Польшчы ў спакойнай недаацэньваць узровень жаху рэпрэсій, які адбываецца тут побач, тым больш, што звонку ўсё выглядае быццам бы і неблага, пачабута выпусцілі, людзі ездзяць туды-сюды, перасякаюць мяжу туды-сюды. Чаго вы баіцеся? І гэта, ну, я скажу яшчэ адзін важны тэзіс. Там, дзе не ўбачыць ужонда спраў цудаземцаў, вельмі часта ўбачыць суд. Суд тут не такі палітызаваны, як у Беларусі. У гэтым вялікая розніца Польшчы ў Беларусі. Мы ўжо бачылі шмат громкіх справаў, там пачынае гаспадарні паважанай Кацярыны Ваданосавай, яшчэ некалькі спраў людзей, якіх я асабіста ведаў, у падтрымку якіх мы складалі пісьма, там, дзе ім ужонда спраў цудаземцаў адмаўляў, суд ухваляў, таму што суд тут ён насамрэч больш незалежна. Калі вы пачытаеце польскія медыа, вы ўбачыце, што нават паміж буйнымі польскімі палітычнымі сіламі, дзе вырашаецца значна больш пытанняў, чым лёс там некага беларускага уцекача, суды прынцыпова становяцца на бок ці таго чалавека. І нават там прямыя заклікі там прэзідэнта Дуды ці Наўродскага, хто быў на той перыяд, ён не ўплывае на суддзю, таму што суддзя вырашае так, як ён жадае. Да, тут ёсць канфлікты паміж судом і выканаючай уладай, і заканадаўчай уладай, і гэта нармальна, гэта так і павінна быць. Таму я заклікаю ўсіх не ісці па шляху такой беларускай траўмы, што, ну, калі ужонда спраў цудаземцаў мне адказаў, ну, ўсё, я не буду больш нічога рабіць, трэба ісці ў суд, калі у вас ёсць падставы, лепш іх адстаяць, і гэтым вы дапаможаце не толькі сабе, вы гэтым вы дапаможаце яшчэ іншым людзям, таму што калі ўжо да спраў цудаземца будзе бачыць, што, напрыклад, са 100 адмоваў 50 ці 60 ці хаця б 30 вярнулася з абскарджаннем, суд іх абскардзіў, вярнуў назад, і яны вымушаны прываць новае рашэнне, ну гэта будзе зусім іншы падыход, чым калі мы написали 100 дэцызій, ніхто не напісаў скаргу, значыць, усё так, мы, значыць, берем просто копіпастам і берем гэты прынцып за аснову, да? Таму што тут сістэма, яна рэагуе на фідбэк, у адрозненні ад беларускай, і гэта вельмі добра, і гэты рычаг уплыву трэба выкарыстоўваць пры ўсёй павагі для таго, што Польшча мае права вызначаць сваю міграцыйную палітыку, мы маем права адстойваць свой інтарэс, і тут я ніякай супярэчнасці не бачу. Дзякую вялікі. Часу уже амаль няма, але я не магу не зачытаць адно пытанне з чата. Хелена С7Е2Д, так падпісан нік, піша, што Міхась можа сказаць з нагоды заявы па Лахвішу, якую абмяркоўвалі учора ў каардынацыйнай радзе. Прыйшлі да агульнага разумення ці як? Таму што на пасяджэнні ўсё сышлося на перапалцы паміж Забугай і Казловым. Які вынік? Ну, калі коротка, бо ўжо часу так асабліва. Калі вы глядзелі
то вы бачылі там і маё выказванне і выказванне спікера Артема Брухана. Па-першае, трэба нам, калі кажуць, што ад Лахвіча была заява ў украінскія органы ўлады, то нам, калі нас просяць ліст падтрымкі, то нам, мне, як праўніку, трэба бачыць яго заявы. Па-першае, я яго яшчэ не бачу. Па-другое, пажадана, я, як это казаў учора ў прамым эфіры, мець кантакт з адвакатам Лахвіча, таму што мы, калі рабілі вось такія справы, лісты ў падтрымку, тут вельмі хрупкая палітычная грань, да, каб гэта не было расцэнена як спроба ціску на следства, да, хтосьці на кагосьці адзін напісаў на другога заяву ў паліцыю, да, і тут палітычны орган іншай дзяржавы, да, у выгнанні піша мы хацім чагосьці, да, і ну это сапраўды, калі палітыкі ўглазяць у крымінальную справу, гэта палітычны ціск, гэта так і называецца, гэта можа быць там прыкметы карупцыі. Таму, каб гэтага не было, каб гэта было сапраўды справядлівае абгрунтаванае патрабаванне аб правасуддзі, ну, трэба вось гэтыя две рэчы, якія зараз залежаць ад сяброў, якія падтрымліваюць свайго пабраціма добраахвотніка. Я, як праўнік, разлічваю іх гэтыя уваходныя дакументы атрымаць, калі ад мяне жадаюць, то каб я зрабіў свой дакумент у іх падтрымку. Таму у мяне тут супярэчнасці няма. Ясна. Дзякуй вялікі, дзякуй, што знайшлі час. Спадзяюся, ўсім, хто нас сёння глядзеў, яшчэ паглядзець, эфір будзе карысным. Звяртайцеся своечасова да праўнікаў. Вось, не трэба чакаць, трэба спачатку кансультавацца, а пасля ўжо рабіць нейкія крокі. Я нагадаю, што сёння ў нас у гасцях быў юрыст Михаил Кірылюк. Дзякуй яшчэ раз, што прыйшлі да нас. А для вас працавала са студыі Еўрарадыё Марыся Вайтовіч. Заставайцеся з намі. Дзякуй.